Я прачытала калісьці кнігу «Этнаграфічная спадчына». Мяне ўразіў адзін факт, што ў 30-40-е гады было расстрэлена, знішчана, вы толькі ўслухайцеся, 600 беларускіх пісьменнікаў, празаікаў і паэтаў. Сярод іх Валерый Маракоў, Максім Гарэцкі і наш Янка Купала. 600 – гэта наша эліта. Да сённяшняй нашай сустрэчы такой жалобнай я таксама напісала верш, гэта, ну, я яго адшліфоўвала, якім ён атрымаўся, такім ён атрымаўся, і я вам яго зараз і прачытаю. А мы ёсць, былі і будзем. Эпіграф да верша «Не забівай». З Евангелія Святое Пісанне, слова Ісуса, адзін з яго запаветаў. Лёс наш горкі і пакутны, акупацыя, вайна, дым чарнобыльскі атрутны, перажыта ўсё спаўна. А ці ўсё? О, нешчэ людзі, зноў вяртаецца фашызм і бязвінных зараз судзіць, утрапёны новы шызм. Не шануюць памяць продкаў, пахаваных без труны. Колькі ўжо прайшло угодкаў, як палеглі тут яны. У крыжах уся краіна, бо расстрэльвалі паўсюль. Плача матухна айчына па дзяцях сваіх дасюль. А чаму, за што, пытанне, адышлі яны ў нябыт без правінаў у адхланне. Здзейснен жорсткі генацыд. А таму што еўрапейцы ад ліцвін уже пайшлі, працавітыя умельцы, каб далёка не зайшлі, быў загад адтуль з усходу зменшыць нашыя рады, перашкодзіць, каб народу жыць прыстойна праз гады. Дудар асыпае чэрвень белы сад, сок калінавы лугі апаясаў. Глянь, як раніцы чырвонае віно срэбраногія бярозкі заліло. Разважалі, быццам ці не быць. Шмат зрабілі, трэба шмат яшчэ зрабіць. Стаў на варце адзінокай сідні клён, усім і блізкім, і далёкім наш паклон. Прывітанне шчыра ад душы, сіл нема такіх, каб нас перадушыць. Мора пенай разаб'ецца аб граніт. Хай жа кажуць, што ні мэты, ні граніц. Такія апошнія радкі гэтай песні «У цішу Гальгофы прыходзь» фактычна сталіся так прароцкімі, таму што насамрэч мы прыходзілі, начывалі, суткамі дзяжурылі у лютым з пачатку сакавіка 17-го года. Міжволі прыцішваю крок у храме васковых хвояў, дзе гронкі рабінаў кроў, пакутнікаў кроў, не герояў. Тут гронкі рабінаў кроў, пакутнікаў кроў, не герояў. На безыменных кладах скрозь яміны не махілы, мы ж гэтае самы дальбог найлітасцівы нарабілі. Мы гэтае самы дальбог найлітасцівы нарабілі. Данос аб хавор ці паклёп, ці знойдзеш каго без правіны, паэта здаваў вершаплёт, за бацькам хапалі сына. Паэта здаваў вершаплёт, за бацькам хапалі сына. Хіба да дзіцячай слязы, калі ў рай маршуюць адважна, ты ўночы крывавяць сляды, каты не курапаты дражна. У ночы крывавяць сляды, каты не курапаты дражна. Хто ў перадкі быў драбяза, не разбіраючы масці, пахмельны канвойны вязаў і ржавым дротам запясці. Краіне канвойны вязаў і ржавым дротам запясці. Па спінах скразіў халадок, малітвы шапталі таропка, але абрываў катрадок,
сэрца нагана ставячы кропку. Заўжды абрываў кат радок, куляю ставячы кропку. Пасля яны змыўшы мазгі з фарсістых юхтавых ботаў, спірта чмурэння пілі. Прапахла я смерцю і потам, спірта чмурэння пілі. Прапахла я смерцю і потам, каб ім не спалося, што ноч, і сэрцы іх кроіла памяць. Да цішы Гальгофы прыходзь, дзе хвоі нібы свечкі ў храме. У цішу Гальгофы прыходзь, тут хвоі нібы свечкі ў храме. Далей я прачытаю верш Зінона Пазняка. Калі рабіць дабро і з цёмным злом змагацца, то можна і бітым быць, і можна пацярпець. Таму шмат хто стараецца быць добрым, не цярпячы. Таму выніку зло забірае свет.